Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы распачынаем наш сённяшні эфірны дзень сумеснага праекту Еўрарадыё і Е-прамовы. І распачнем мы нашы сённяшні агляд падзеяў у Беларусі і за яе межамі размовай з магістаркай міжнародных адносін, палітолагам, аналітыкам БІС Кацярынай Шмацінай. Добрый дзень, Кацярына. Добрый день. Кацярына, калі вы не супраць, я б хацеў пачаць нашу размову крыху здалёк. Усё ж такі вы у нас чалавек, які добра абазнаны у палітыкуме ЗША. І вось менавіта з ЗША і не так ужо і даўно, але па інфармацыйных нашых мерках даўнавата прайшоўшага візіту ў ЗША Святланы Ціхановскай. Асабіста вы, як чалавек, які добра разбіраецца ў тым, як працуе гэта палітычная машына ЗША, як вы ацэньваеце вынікі візіту Ціхановскай і каманды ў гэтую краіну? З аднаго боку, я б была даволі стрыманая ў сваіх ацэнках, ў чаканнях таго, наколькі візіт у ЗША і сустрэча з Байденам можа паўплываць на вырашэнне беларускага крызіса, таму што я бачыла ў беларускім грамадстве, у соцсетках шмат такіх усхваляваных рэакцый, чаканняў, што вось гэтая сустрэча ў Белым доме паложыць пачатак нейкіх зрухаў у беларускім крызісе. І я думаю, што было бачная вось гэтая стрыманая рэакцыя адміністрацыі Байдена і падчас жэнеўскага саміта адносна Беларусі. І я б чакала, што калі будуць нейкія значныя крокі ў нейкай ролі ЗША ў дачыненні да Беларусі, то гэта мусіць прайсці пэўны час. І значнасць гэтага візіта, яна найперш за ўсё іміджавая, яна дапамагла і прынесці больш увагі да беларускай павесткі ў Вашынгтоне, у колах полісімейкераў, але зноў-такі я была даволі стрыманая ў вось гэтых чаканнях. Таму што калі ўзгадаць пачатак выбарчай кампаніі самога Байдена, то як ён каментаваў, або, скажем так, ягоныя памочнікі каментавалі беларускі крызіс жнівень 2020 года, тады гучалі вельмі смелыя, гучныя заклікі і крытыка Трампа з аднаго боку, з іншага боку Байден казаў, што ён будзе займаць вельмі проактыўную ролю у падтрымцы дэмакратыі і ў тым ліку у падтрымцы Святланы Ціхановскай каардынацыйнай рады. Зараз мы бачым, гэтая пазіцыя на больш стрыманая, але санкцыйныя пакеты і тое, што датычыцца, напрыклад, і беларускай, але гэта ўжо добрыя зрухі і будзем назіраць за дынамікай далей. Ось я і хацеў пра гэта спытацца. Можа быць, там адразу пасля сустрэчы і не чакалі, што казалі, вот выдатна, на такім узроўні сустрэлася, ўсё ж такі іміджавая такі знак, але там нейкіх такіх сур'ёзных рухаў ЗША чакаць не даводзіцца, але прайшло буквально колькі дзён, і 9 жніўня санкцыі былі агучаныя, скажем так. Гэта вынік ўсё ж такі паездкі Ціхановскай, ці гэтыя санкцыі рыхтаваліся загадзя і, у прынцыпе, да гэтай даты і планаваліся, ці, можа быць, яе візіт зрабіў увядзенне іх больш хуткімі. Вот як вы гэта ацэніце? Я мяркую, што санкцыі планаваліся даўно, і вялікая роля ў гэтым таксама беларускай дыяспары ў Вашынгтоне. І таксама каардынацыі дыяспары з, напрыклад, з тым жа дзярждэпартаментам або з полісімейкерамі, спробамі зноў-такі прыводзіць больш прыцягваць увагі да беларускага пытання. І дыяспара вельмі актыўна працавала і з заканадаўцамі, з кангрэсам на працягу мінулага года. Яны стаялі за тым, каб ўсё ж такі быў прыняты акт аб дэмакратыі, таму што яго не паспявалі па заканадаўчых працэдурах разгледзець у кангрэсе. Таму гэта вынік доўгай працы, і атрымалася так сімвалічна і ўдала для беларускай павесткі, што прынятыя агучаныя вось гэтыя меры былі пасля візіту ў ЗША. Міхал Літвін піша: «Беларусю ратуе толькі выбар беларусаў на карысць Беларусі ва ўсіх аспектах. Ад ЗША і Еўропы было б добра
стрымаць толькі Маскву, але выбар павінны рабіць мы і пачаць адстойваць яго. Ну вось такое меркаванне, але яно мне падштурхнула, можа быць, хутчэй задаць пытанне, якое я і так планаваў задаць. Яшчэ падчас гэтага візіта ў ЗША было шмат размоваў пра тое, што, маўляў, вось Байден з Пуціным наконт Беларусі ўжо даўно дамовіліся, вырашылі, хто, што і як там будзе рабіць ці не рабіць. Нават прадстаўнікі каманды Ціханаўскай вымушаныя былі неяк абвяргаць гэтую інфармацыю, і Серж Харитонов пісаў на гэтую тэму, і Мікалай Халезін пісаў на гэтую тэму. Але, на ваш погляд, тут все ж таки, ведаючы там, як там адбываюцца ўсе гэтыя падкілімныя гульні в амерыканскай палітыцы, ці магчыма ўвогуле была такая дамоўленасць Баден-Пуцін наконт Беларусі? Я думаю, што дамоўленасць малаверагодна чакаць у тым сэнсе, што Беларусь мае вельмі незначнае месца ў прыярытэтах знешняй палітыкі, ну і навогуле не выходзіць у прыярытэты знешняй палітыкі ЗША, і гэта было зразумела яшчэ на пачатку прэзідэнцкай кампаніі Байдена. Іншая справа, што вось з развіццём беларускага крызіса гучалі цікавыя прапановы, у тым ліку у ключавых выданнях, такіх як Washington Post, напрыклад, прапанова Джона Болтона пра тое, што ці дакладней заклік да Байдена ад імя Джона Болтона пра тое, што гэта шанец для ЗША заняць усё ж такі гэтую праактыўную ролю ў падтрымцы дэмакратыі, тое, што адміністрацыя абяцала, да, і у тым ліку гучала такая прапанова, што Байден мусіць дамовіцца з Пуціним пра сцэнары таго, каб пасадзіць Лукашэнку на самалёт, там знайсці нейкі кампрамісны варыянт, як яго змясціць, і, магчыма, таксама былі прапановы пра северный поток, да, про Nord Stream, про то, что вот гэта можа быць адным з таких bargaining chips у перамовах. Але гэта такое, ведаеце, wishful thinking, гэта не тое, што выпадае чакаць, што такі варыянт спраўдзіцца. І як мы бачым, напрыклад, пра там падзеі ў Афганістане зараз, да, і тыя заклікі, якія на пачатку зноў-такі, калі Байден прымаў прысягу як прэзідэнта, калі ён казаў, што Амерыка вярнулася, мы зноў будзем падтрымліваць вось гэтыя там multilateralism, ідэалы дэмакратыі, прасоўваць іх у свеце. Мы зараз бачым, што рэальныя крокі яны нашмат больш сціплыя і нашмат больш скіраваныя на унутраныя інтарэсы, на нацыянальныя інтарэсы саміх Злучаных Штатаў. І ў гэтым сэнсе чакаць, што Штаты зараз займуць нейкую праактыўную пазіцыю ў беларускім крызісе, я б пакуль што не выпадае чакаць. Калі гэта толькі не будзе закранаць нейкія, калі не складзецца такая сітуацыя, што ў адносінах з Расіяй, скажем так, нават і вось сярод дэмакратаў, дарадцаў Байдена не будзе разумення, што нам гэта выгодна неяк пісацца ў Беларусь больш актыўна. Кацярына, вы некалькі разоў сказалі пра тое, што не даводзіцца чакаць, што больш актыўную пазіцыю ў дачыненні да Беларусі ЗША зойме. Тым не менш, мы маем сустрэчу Байдена з Ціханаўскай. З Лукашэнкай не сустракаўся, з Зеленскім нават яшчэ да гэтага часу не сустрэўся. Мы маем такія санкцыі, якія паводле ўсіх экспертаў ніколі не былі уведзеныя ў дачыненні, прынамсі, да нашай пазіцыі краіны. Калі мы кажам пра актыўную, сапраўды актыўную пазіцыю ЗША ў дачыненні да Беларусі, тэарэтычна, як яна, па-вашаму, павінна была выглядаць? Танкі НАТО на вуліцах Мінска ці як? Па-першае, я і не чакаю таго, што там будзе нейкая, зноў-такі, праактыўная пазіцыя ЗША. Скажем так, каб Беларусь больш гучала ў павестцы і ў тых жа, напрыклад, перамовах такога кшталту, як Жэнеўскі саміт, да? Або каб Беларусь не праходзіла проста такім, дзесьці на палях заяваў там асобаў у Белым доме, напрыклад, там і прэс-сакратара або там першых дзяржаўных асобаў. Калі мы кажам пра санкцыі, яны сапраўды, вось зараз, гэтыя прапанаваныя санкцыі, яны сапраўды і падаюцца і даволі жорсткімі і
ну што ли шматабяцальнымі, да, у тым ліку, што яны предполагаюць, што кампаніі не могуць працаваць у сэнсе, што замежныя кампаніі могуць працаваць з беларускімі. Але я хачу паглядзець на практыку мінулых гадоў, калі беларускі ўрад наймаў лабістаў, да, у Капітоліі, і яны прасоўвалі свае інтарэсы, даводзілі як бы сітуацыю, так бы мовіць, да абсурда, да, і да таго, што гэтыя санкцыі яны па выніку існавалі фармальна, але не мелі рэальнага напаўнення, а потым прыпыняліся і існавалі як бы сімвалічна. Я не думаю, што зараз як бы палітычная сітуацыя у Беларусі нашмат больш напружаная, наўрад ці гэта атрымаецца, але зноў-такі я не хацела б выпраменьваць такі звыш аптымізм, пакуль і хутчэй быць стрыманай у сваіх ацэнках пакуль што і глядзець на рэальныя крокі. Скажыце, а на ўзровень вашага стрыманага аптымізму як уплывае сітуацыя ў Афганістане, гэты афганскі крызіс, талібы і гэтак далей? Памяншае мой аптымізм у тым сэнсе, што зноў-такі гэтыя дзеянні, яны дзеянні Байдена, да, па вываду войскаў ЗША, яны разыходзяцца з першапачатковымі дэкларацыямі, гучнымі заявамі адміністрацыі Байдена пра то, што як бы America is back, да, Амерыка вярнулася, і мы будзем больш праактыўныя на міжнароднай арэне. І былі прагнозы літаральна яшчэ там некалькі тыдняў таму і забеспакоенасць, напрыклад, там і Буша, і праваабаронцаў пра тое, як вывад гэтых войскаў, да, ён закране, напрыклад, перакладчыкаў або іншыя там став людзей, якія працавалі, супрацоўнічалі, напрыклад, з амерыканскай амбасадай, і ўжо тады былі прагнозы, што гэта можа даводзіць да вельмі крытычных наступстваў, калі людзей будуць забіваць. І вось, здаецца, там 2 тыдні таму быў выпадак, калі быў забіты перакладчык. Былі прагнозы пра такі вялізны проста адкат у сітуацыі з правамі жанчын, напрыклад, да, і з там гендернай роўнасцю ў Афганістане. І гэта да чаго, акрамя таго, што Афганістан не толькі становіцца зноў такой гарячай кропкай, а да таго, што гэта краіна, у якую зараз, калі Амерыка як бы сыходзіць, да, то гэта такі вакуум, які будуць імкнуцца запоўніць іншыя рэгіянальныя актары, напрыклад, Кітай і Расія. Але што, на маю думку, гэта значыць, вось мы бачым рашэнне зноў-такі Байдена пра тое, каб больш канцэнтравацца вельмі вузка, вызначаць інтарэсы ЗША, і таксама адмяняць, ну, или здымаць сабе адказнасць за гэтыя вайсковыя аперацыі. Што я маю на ўвазе? Вось учора сярод іншых заяваў Байдена гучала тое, што мы паспяхова вось за гэты 20 гадоў прысутнасці ў Афганістане мы паспяхова правялі антытэрарыстычныя аперацыі і дасягнулі тых мэтаў, з якімі прыходзілі ў Афганістан. Але будаваць краіну, займацца nation building, да, інстытуцыямі і падтрымкай дэмакратыі ў гэтай краіне не ўваходзіла ў нашы абавязкі. І гэта, ну, я б сказала, даволі такі трывожны сігнал, якога гэта сігнал таго, як далей адміністрацыя Байдена можа рэагаваць на іншыя канфлікты ў іншых краінах, да, і таго, наколькі амерыканскія і там вайсковыя і нейкія дыпламатычныя аперацыі яны могуць быць непаслядоўнымі. Гэта такое сведчанне таго, закукліванне амерыканскай знешняй палітыкі на сябе? Менавіта, да, таму што на пачатку, зноў-такі, калі Байден яшчэ быў кандыдатам у прэзідэнты, гучалі такія праекцыі, ці будзе ён такім другім Абамай, занадта мяккім, які максімум толькі ўмяшаўся там у сітуацыю ў Сірыі, і тое, напрыклад, не быў паслядоўным вось гэтым вельмі вядомым кейсам, калі Абама казаў, што быццам бы вось ёсць чырвоныя
чырвоныя лініі, за які нельга заходзіць, там выкарыстанне той жа хімічнай зброі ў Сірыі, і пасля не было ніякага жорсткага адказу з боку США, калі ўсё ж такі гэтая зброя была выкарыстаная. І адносна Байдена вось год таму былі такія спекуляцыі, ці будзе ён ўсё ж такі больш праактыўным, ці будзе па інерцыі крыху паўтараць вось гэтыя знешнепалітычныя погляды Абамы. І таксама у колах decision-makераў у Вашынгтоне ёсць вось гэты адвечная спрэчка паміж, так бы мовіць, лібераламі, да, ідэалістамі, прыхільнікамі ліберальнага парадку, да, і падтрымкі вось дэмакратычных каштоўнасцяў, і рэалістамі, якія вельмі вузка ацэньваюць і афарбоўваюць знешнюю палітыку штатаў. І таксама вось то, што падаецца мне небяспечным, да, гэта погляды ў тым ліку рэалістаў на тое, што саюзы нейкія і ў тым ліку і палітычныя звязы з США трэба пераглядаць і скарачаць, напрыклад, свае абавязкі ў там звязах, будь то НАТО або, напрыклад, звязы там у паўночным паўднёвым, South China Sea, это паўднёва-кітайскае мора, будзе стаць па-беларуску, да, і, напрыклад, скарачаць свае абавязкі да тых краінаў, якія, напрыклад, разлічваюць на гарантыі бяспекі США. Зноў-такі, гэта такія не толькі абстрактныя, проста гледзячы з Беларусі, гэта даволі далёкія ад нас працэсы, але ўсё ж такі зараз США з'яўляюцца адным з ключавых відавочна сусветных сілаў, і гэтыя унутрыпалітычныя спрэчкі і там знешнія палітычныя інтарэсы гэтай краіны ўплываюць і на наш рэгіён таксама. Я пашыру гэтае сваё пытанне. Я тут чытаў такое меркаванне, прыгадкі пра тое, што Лукашэнку заўсёды шанцуе. Здаецца, ён ужо дайшоў да нейкай мяжы, вось там будзе нешта для яго зусім ужо непрыемнае, як здараецца нешта ў свеце, і геапалітыка так працуе, што яму дапамагае. Як прыклад, 2014 год, калі пачаліся гэтыя падзеі ва ўкраіне, я маю на ўвазе Крым, Донбас, і перад выбарамі 2015 года гэта фактычна яго ўратавала, калі людзі сказалі не, вайны, як ва ўкраіне, мы, канешне, не хочам, і ўсё прайшло спакойна. І цяпер ізноўку кажуць, так увесь свет узяўся за беларускі рэжым, і тут на табе талібы. Зараз уся ўвага будзе на Афганістан, і ізноўку Лукашенко зможа праслізнуць паміж кропелькамі дажджу. Праслізне ці не? Уратуе афганскі крызіс беларускі рэжым у гэты раз? Тут ёсць два аспекты. Па-першае, сапраўды, калі зніжаецца увага да беларускай павесткі у фокусе міжнародных медыа і ў фокусе міжнароднай супольнасці, не толькі ў сувязі з Афганістанам, але зараз відавочна, што і там узровень можна сказаць, і гуманітарнага крызіса, які разварочваецца ў Афганістане, ён, конечно, зараз будзе прыцягваць нашмат больш увагі, чым беларускае пытанне, але і іншыя крызісы або іншым натуральным чынам на працягу года спадала ўвага такімі хвалямі і зноў вярталася да Беларусі. І адзін з такіх значных момантаў, калі ўвага зноў вярнулася да беларускага пытання ў еўразвязе, напрыклад, гэта, канешне, інцыдэнт з Ryanair. Але зноў-такі там увага да Беларусі, она так падскочыла, таму што былі закрануты інтарэсы самога еўразвяза і грамадзянаў еўразвяза, а не толькі беларусаў. І гэта проста падкрэслівае тыя абмежаванні, у якой ступені мы можам чакаць, або, дакладней, не мусім чакаць, што міжнародная супольнасць будзе вырашаць або будзе адзіным чыннікам для вырашэння беларускага крызіса. І тут я хочу сказаць, што сапраўды пэўная салідарнасць або ціск міжнароднай супольнасці, ён аказвае ціск на афіцыйны Менск. Але ўсё ж такі Лукашенко трымаецца на двух слупах, і ён змог на іх утрымацца зараз і пэўным чынам кансалідаваць свае пазіцыі. Я маю на ўвазе гэта пэўную
такую дамоўленасць элітаў у тым, каб усё ж таки падтрымліваць статус-кво і расійская падтрымка. І вось гэтыя без таго, каб былі нейкія прызнакі распаду ў гэтых двух слупах, да, напрамках падтрымкі, складана выпадае чакаць, што адбудуцца сапраўды дэмакратычныя змены ў Беларусі. Таму што знешні ціск ён важны, і праца і дэмакратычных сілаў беларускіх за мяжою, і таксама міжнародная падтрымка і санкцыі, але зноў-такі ўсё ж такі гэта нават ёсць акадэмічныя даследаванні, якія вывучаюць аўтарытарныя рэжымы, да, і іх рэцэпты выжывання. І калі ўсё ж такі высвятляецца, што ёсць кансалідацыя палітычных элітаў, то чакаць на ўнутраныя змены не выпадае. Але тут, можа, крыху я і праяўлю больш аптымізма, кажучы пра тое, што нават сярод гэтых элітаў, да, і там нейкіх іх нацоў Лукашэнкі ёсць прызнакі таго, што гэтыя людзі, па-першае, яны завязаны на інтарэсы Лукашэнкі, яны могуць страціць і палітычную, і эканамічныя інтарэсы ў выніку дэмакратычных змен у краіне. І яшчэ цікавае пытанне, хто з іх у якой ступені, напрыклад, быў замяшаны у злачынствах, да, напрыклад, у ціску на палітычных апанентаў за мінулыя гады, напрыклад. Але я лічу цікавым тую з'яву, што да таго ж офіса Ціханаўскай час ад часу звяртаюцца там тыя ж бізнэсоўцы, якія кажуць, а што будзе, калі мы перастанем, напрыклад, удзельнічаць там так ці інакш у цеснай супрацы з рэжымам, якія могуць быць гарантыі нам на будучыню, калі мы падтрымаем або праявім салідарнасць з вамі зараз. І гэта такі цікавая з'ява таго, што і людзі сярод гэтых колаў, яны ўсё ж такі задумваюцца, паказваюць пэўныя разлікі, што будзе, калі ўсё ж такі Лукашенко не вечны. Ну, ўсё ж такі бізнес ёсць бізнес, а санкцыі яны как бы не працуюць, а бізнес не любіць, калі санкцыі хоць і не працуюць, але ёсць, да і плюс да ўсяго нікому не хочацца патрапіць у адзін санкцыйны спіс там разам з рознымі чыжамі машынскімі і ўсімі астатнімі. Але бліжэй да нашага рэгіёна. Беларуская літоўская мяжа, яна досыць далёка ад Вашынгтона. І как бы Вашынгтон можа там ведаць, там думаць пра нейкія там свае чыннікі, там узгадваць час ад часу Беларусь. Але нашым заходнім суседзям тое, што адбываецца по суседству на беларуска-літоўскай, польскай, латвійскай мяжы, якія думаюць, якіх правакацый і шантажу яшчэ чакаць, гэта ўсё ж такі бліжэй. І вось пазіцыя ЕС, яна як далей будзе? Залежыць ад таго, пра што мы размаўляем. То бок ёсць пазіцыя ЕС у дачыненні да крызісу на мяжы і ў дачыненні да беларускага палітычнага ўнутранага крызісу. Ну, пазіцыя ЕС у дачыненні да крызіса на мяжы, яна вядомая. А да ўнутранага крызісу і як яно будзе? Тыя ж самыя падзеі ў тым жа самым Афганістане. Яны змесцяць акцэнты ўсё ж такі поглядаў і прыярытэтаў у Еўрасаюзе ці не? Ну, я скажу так, по каментарах прадстаўнікоў дэмакратычных сілаў беларускіх, да, напрыклад, інцыдэнты з Ryanair наказалі, што ў пэўны момант стала больш цяжка адчыняць дзверы ў Брусэлі патрэбныя, да, таму што зноў-такі натуральным чынам увага да Беларусі знікла. І тут я хачу, напэўна, узгадаць такі вельмі адрозны прыклад гадоў быццам бы нармалізацыі адносінаў Еўразвяза і Беларусі, калі ў чарговы раз Еўразвяз проста перагарнуў старонку і калі было ў пэўным сэнсе мавітонам крытыкаваць публічна Лукашенко або рэжым, або абкрываць нейкія парушэнні правоў чалавека ў публічных дыскусіях, у тым сэнсе, што чыноўнікі Еўразвяза яны імкнуліся больш фокусавацца на ўзаемаразуменні, у тым, як
добра, што ў межах усходняга партнёрства пабудавалі там нейкую экадарожку, або ёсць там нейкае трансгранічнае супрацоўніцтва і так далей. І ёсць, ну, у такой доўгатэрміновай перспектыве ёсць рызыка сапраўды, што Лукашенко ўтрымаецца ў чарговы раз, да, за там апошнія 27 гадоў, да, і зноў праз нейкі час, там можа там праз год, праз два зноў адбудзецца вось гэты там выпуск там палітвязняў і новая старонка нармалізацыі. І тут ужо залежыць ад беларусаў унутры краіны і ад дэмакратычных сілаў тое, наколькі мы зможам далей прыцягваць увагу да беларускага пытання. І, в прынцыпе, зараз сітуацыя, яна больш складаная, і яе больш складана забыць, да, у параўнанні з мінулымі гадамі. Але я б усё ж такі сказала, што рызыка такая ёсць праз, ну, можа, я кажу, не ў сярэднесрочнай перспектыве, але калі Лукашенко ўсё ж такі зможа ўтрымацца, то, да, сапраўды можа быць зноў такая быццам бы нармалізацыя, калі Беларусь проста зноў знікне з павесткі. Кацярына, я разумею, што вы ўсё ж такі спецыялізуецеся больш там па аналітыцы і там наконт ЗША, Еўрасаюза, але вот калі ўзяць той рэгіён, два моманта. Сітуацыя з гэтымі уцікачамі, якія не з паветра ўзяліся на беларускай зямлі і не метадам тэлепартацыі апынуліся потым на нейтральнай паласе беларуска-літоўскай мяжы. Ужо даказаныя замежнымі расследавальнымі журналістамі, што адмысловыя беларускія кампаніі, людзі запрашалі людзей, запрашалі гэтых вот мігрантаў будучых, бралі з іх грошы, прывозілі сюды, даводзілі да мяжы і гэтак далей, гэтак далей. Зараз шмат людзей гэтых вярнулася ў свае краіны і будуць расказваць пра тое, як іх, ну, па-простому кажучы, кінулі. Калі зараз казаць пра вот Талібан, які там захоча вот там нешта вот на міжнародным узроўні там даказаць уплыў, ці не варта чакаць, што зараз Талібан прыйдзе і скажа там зараз мы адпомсцім беларускаму рэжыму, які тут падмануў нашых адзінаверцаў, а потым кінуў іх? Ну, я думаю, што гэта вельмі такія далёкія сцэнары, і не думаю, што зараз у прыярытэтах Талібана займацца нечым падобным. І, напэўна, яшчэ ўзгадаю, што не так даўно прадстаўнікі Талібана наведваліся ў Маскву і атрымлівалі ўсялякую быццам бы там палітычную падтрымку. Я не думаю, што яны захочуць звязвацца з Расіяй, і зноў-такі ў іх зараз шмат сваіх пытанняў. А ў том, што датычыцца крызіса на мяжы, акрамя таго, як вось адцягваць увагу і памежнікаў і вось гэтых краінаў, да, нашых суседзяў. Я думаю, што адна з ідэяў, чаму Лукашенко вырашыў выкарыстоўваць гэтыя прыёмы, гэта таксама пэўным чынам адпомсціць за тое, што там Літва, Польшча прымаюць беларусаў, да, і ускладніць таксама перамяшчэнне альбо спробы там збегчы з краіны тых, хто знаходзіцца ўнутры Беларусі і мог, ну, як бы як апошні такі варыянт там экстрэмальнага пабегу з Беларусі таксама карыстацца вось гэтымі пунктамі перасячэння мяжы. Я яшчэ раз вярнуся да ўсходу, але такога паўночнага ўсходу, да паўночна-ўсходняга краю Расіі. Як вы лічыце, ўсё ж такі ну, шмат вот экспертаў тых жа расійскіх пішуць і там і кажуць пра тое, што вот ўсё ж такі дорага абыдзецца Пуціну і Крамлю гэтая памылка, падтрымка беларускага рэжыма. Але падтрымка ёсць, працягваецца. Як доўга яна працягнецца і што можа адцягнуць увагу Крамля ад Мінска? Ну вось як доўга я шчыра не ведаю, і я захапляюся праекцыямі некаторых экспертаў, якія кажуць, што вось там сёння там ці учора Лукашенко, Путін дамовіліся пра тое, што Лукашенко сыходзіць. Я б хацела мець доступ да такога кшталту інфармацыі, у меня яе няма.
Я заўважу наступнае, што на пачатку беларускага крызіса не было відавочна, што Расія, так бы мовіць, упісалася ў падтрымку менавіта Лукашэнкі. І ў першыя месяцы пазіцыя Расіі хутчэй была вельмі устрымленая, пазіцыя назіральніка з боку, да? А пасля, калі мы пабачылі вось гэтыя арэсты, сумесныя аперацыі спецслужбаў расійскіх, беларускіх і арэст таго ж Зінковіча ў Маскве, то гэта стало ўжо такім сігналам таго, наколькі, што Расія зноў чарговы раз па інерцыі вырашыла падтрымліваць Лукашэнку. Я падзяляю тую ідэю, якую, так бы мовіць, спольна выказваюць эксперты па Беларусі, што чым больш узмацняецца санкцыйны ціск і чым больш стратаў нясе беларуская эканоміка, гэта, чым больш жорсткія санкцыі складаюцца на Лукашэнку, гэта ў сваю чаргу падвышае кошт утрымання Лукашэнкі Крамлём. І у мяне ёсць такое не только рытарычнае пытанне, разважанне наконт таго, навошта, мы разумеем, чаму па інерцыі Кремль падтрымлівае Лукашэнку, таму што там не бачыў альтэрнатыву, таму што ім прасцей утрымліваць Беларусь як вельмі прадказальнага, так сказаць, суседа, да, і мець вось менавіта гэтага кіраўніка ў Беларусі. Але я да чаго? Да таго, што апытанні грамадскай думкі ў Беларусі ў дачыненні да Расіі, яны даволі звычайна хутчэй пазітыўныя. І асабліва, калі мы кажам, напрыклад, тыя ж рэгіёны, якія бліжэй да Расіі. І калі б Пуцін ўсё ж такі заняў больш канструктыўную пазіцыю ў вырашэнні беларускага крызіса, не трэба, ад яго ніхто не чакае, ведаючы апетыты, так бы мовіць, усходняга суседа геапалітычныя, ніхто б не чакаў, што ён бы наўпрост атрымаў дэмакратычныя сілы, але калі б ён заняў больш канструктыўную пазіцыю, напрыклад, пахадзіўся б на тую ж медыяцыю ў межах АБСЕ, стаўленне беларусаў да Расіі, яно б стала яшчэ больш пазітыўным. І Расія столькі грошаў выдаткоўвае на soft power, на розныя там аперацыі ўплыву, да, і у тым ліку медыйнага, такога кшталту рашэнне, да, падтрымкі, таму што яно б магло сыграць на інтарэсы Расіі таксама. Таму што гэта відавочна і ў Крамлі, што Лукашэнка не мае, гэта нелегітымны палітык, да, і у яго няма падтрымкі ўнутры краіны. І адзін з такіх аргументаў, якія варта прасоўваць публічна ў размовах з Крамлём або там у медыях, гэта тое, што адзінае доўгатэрміновае устойлівае рашэнне беларускага крызіса гэта падтрымка дэмакратычных трансфармацый, скажем так, і беларускі народ зараз настолькі мабілізаваны у гэтым запыце на дэмакратыю, што ніякая іншая палітычная фігура, да, фігура кіраўніка краіны, акрамя як таго, хто мае рэальную легітымнасць, яна не будзе устойлівай. І гэта я маю на ўвазе розныя спекуляцыі, што хто-то можа з бліжэйшага атачэння Лукашэнкі быццам бы замяніць яго, калі такая змена ўлады адбудзецца. І я ўпэўнена, што у вачах беларусаў гэтыя ўсе лялькавыя замены, яны не будуць адпавядаць іх чаканням, і гэта не прывядзе да вырашэння крызісу. Ну што ж, будзем спадзявацца, што ўсё ж такі крызіс не толькі вырашыцца, найперш самімі беларусамі пры падтрымцы Захада, але і ад уплыву расійскага мы будзем усё далей і далей. Таму што неяк ўсё ж такі не хочацца кіравацца рашэннямі гэтага усходняга абкама, каб новы кіраўнік ездзіў, як і гэты зараз
на даклад к Пуціну, узгадняў з ім рашэнні, якія законы прымаць, а якія не прымаць. Вот, і не лічыў гэта, што мы тут тады марыянеткавае нейкае тут кіраўніцтва ў краіне. Дзякуй вялікі. Вось такое меркаванне ад палітолага Кацярыны Шмацінай. І я заклікаю усіх нашых гледачоў далёка не разыходзіцца, бо о 14 гадзіне па мінскім часе у нас будзе на сувязі эканаміст Ярослаў Романчук. Абмяркуем тое, як санкцыі не працуюць, ну і спрагназуем ўсё ж такі курс долара на бліжэйшы тыдзень. Дзякуй вялікі. Кацярына Шмаціна, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і прамовы.